што наша закусь у пашане у знатакоў застольных страў. Аб гэтым Хораша Гілевіч у сваім рамане напісаў. Цытую сцісла па газеце. Як журналіст і дыпламат я павадзяўся шмат па свету, і ўсякіх кухань знаю шмат. Але якую б вы закуску мне не даўмеліся назваць, за парася па-беларуску аддам любую без разваг. Огэны дзёдзік на талерцы, цалком засмажаны ў духу. Ягоны вобраз будзе ў сэрцы, пакуль не стлею на труху. А як ляжыць ён маляўніча на падагнутых капытках, задзёршы ўгору пекны лычык з пахучай траўкай у зубах. Як той анёлачак румяны, са скуркай крохкай ядкой і грэцкай кашаю напханы. Не абыяк абыякой, а ў кашы яблынак мядовы, ці ў прэлы пахкі баравік. Самлець нядоўга тут, панове, калі к раскошы не прывык. Я на прыёмах у застоллях, прызнацца вам, і састарэў, а для душы сваёй раздолля нідзе такога не сустрэў. Вось ты ў гасцях, і нават слоўца табе сказаць няма калі. Вяндленку з водарам ядлоўца мяцеш зараз па два скрылі. А побач зірк, як цуд, як казка з каляндрам, перцам, часначком. Глядзіць вясковая кіўбаска, таксама ўвітая дымком. Таму ж падсохла на гарышчы, дык толькі плеўка шапаціць. У мэнт кальцо з паўметра знішчыў. Адно раз'ятрыў апетыт. Калі ж дапаў да вантрабянкі, цягаць стамілася рука, а ўжо, глядзіш, кіндзюк крывяні на блюда выклалі з гаршка. Оганы зверху і сысподу, наскрозь усмажаны каўбух, за 4 змалоў уходаў, хоць сам ты лічыш, што за 2. Паспеў адчуць, што ўжо не слабка, і ў паясніцы Анастоль тым часам едзе ў месе. Бабка і парай пыхае пад столь, з бакоў запечаная ў меру, у бульбе шкварачкі тырчаць. І так жа ўслед пайшла на змену, хоць замычы, каб не ўмаўчаць. Усё сказаў. На гэтым дзякуй. А на абрус нясуць бліны, які мачанку верашчаку з наборам рэбрачак свіных.